Шаноўныя слухачы, у эфіры Радыё Тэатр Плюс. Прапануем вашай увазе радыёспектакль «Святло» паводле п'есы Аляксея Дударава. Рэжысёр-пастаноўшчык Валерый Анісенка, музыка кампазітара Уладзіміра Кандрусевіча. Дзеючыя асобы і выканаўцы: ліквідатар, артыст Валерый Шушкевіч, дэсантнік, артыст Аляксандр Уладамірскі, стары, народны артыст Рэспублікі Беларусь Генадзь Гарбук, медсястра, народная артыстка Беларусі Лілія Давідовіч, Гулаг Аляксей Дудараў, Арлет, артыстка Алена Унукава, дачка, артыстка Валерыя Арланава, вяшчун, артыст Валерый Анісенка. Запіс 1996 года. На пачатку спектакля слова драматургу Аляксею Дудараву. З даўніх часоў, калі людзі пачалі ўсведамляць сябе людзьмі, мы пакутаем ад пытання: хто мы, што мы, адкуль мы, нашто мы, куды ляціць у бясконцым сусвеце. Маленькая, кволая пылінка, наша планета Зямля. Дзе шляхі да Бога? Перад гэтым запісам я атрымаў ліст з чэрвеня. У ім верш Уладзіміра Дарагужа, які прысвечаны аўтару гэтай п'есы. Дзе нашых продкаў слава, арлоў, дзе магутныя крылы, дзе гонар вялікай дзяржавы, Сапегі і Радзівілы? Бураю пакрышыла, шалёнай паводкай сплыло, попелам зацерушыла, Чарнобылем парасло. Дзе ён, народ геройскі, бацькаўшчына ў бядзе? Чаму сёння гетман Астроскі пад Воршу палкі не вядзе? Мо гэта кара боская, няўжо не прачнуцца яны, Касцюшкі і Каліноўскага, слуцкіх паўстанцаў сыны? Бураю пакрашыла, шалёнай паводкай сплыло, попелам зацерушыла, Чарнобылем парасло. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fire! Карат, Карат, адкажыце цэнтру. Слухаю цэнтр. Дзе вы? Раблю аблёт анамаліі. Іду з поўначы. Як з поўначы? З поўначы. Што гэта такое? Нагадвае паўночнае ззянне. Аграмадны слуп святла. Колер бледна-блакітны. Увогуле прыгожа. Адкуль выходзіць святло? Зверху. Стратасферы. Падыміцеся вышэй. Спрабавалі ўжо. І што? Тое ж. А што з космасу перадаюць? Тое ж. Працягвайце аблёт. Канец сувязі. Зразумеў вас. Сынок, прапусці да хаты. Адкуль вы? З Расасінкі. Яна ж пад святлом. Угу. Пад святлом, пад святлом. Як вы тут апынуліся? Дык з бальніцы. Хто памёр, таго закапалі, хто памірае, таго эвакуировали. А я выпісаўся. З райцэнтра іду. Салдатаў нагналі сюды. Вайна ці што? Горш. І вас не затрымалі? Не. Іду я да хаты ў Расасінку. Там нельга жыць. Як то нельга? У мяне там хата. Старая на могілках ляжыць. Карова нядоеная. Бацька, ты што, жартуеш? Усіх эвакуировали. Адзін буду жыць. Ты разумееш, што там нічога. І нікога. Нельга. Разумееш? Слухай. Ну, падпішы, а. Да чорт мяне возьме. Далібог, дзякую, потым пачуеш. Самагоначкі нашай расасінскай прышлю, як раса, як сляза была. Хлебцем Дед, пахнет. Дед, я член Совета Бяспекі Рэспублікі, а ты меня пляшкі самагонкі купіць хочаш. Як ты сюды прыйшоў? Хто цябе прапусціў? Мне няма куды ісці. Няўжо нікога няма зусім? Ну, дачка ў горадзе ёсць, але я да яе не пайду. Чаму? У горадзе ў мяне спыніцца сэрца. Яно ўжо два разы спынялася. А цяпер назусім спыніцца. Ну, пусці. Пусці мяне ў Расасінку, а? Слухай, я там нешта зрабіць павінен. Як зраблю, вот табе хрэст. Адразу ж вярнуся. Што ж ты там такое зрабіць збіраешся? Я не помню. Здаецца, ці то крыж на могілках паправіць Бацька, трэба. Я выклікаю дзяжурнага. Ён адвядзе цябе на эвакуацыйны пункт. Я ж там памру адразу. Не дуры галавы. Не руш. Нікога не заві. Ты знаеш, я апошнім часам, калі раззлуюся, то То што? Лямпачкі перагараюць. О, нават так. Ага, так. Глядзі. Ну, на лямпу глядзі. Дед, ты што? Бяры ручку. Падпісвай пропуск у зону. Пячатку плясні. О. Дзякуй, сынок. Дай табе Бог. Ну, трэба. Разумееш? Трэба. Дазвольце. Слухаю. Спецсувязь. Чытайце. Эвакуацыю скончыць за наступныя 12 гадзін, устанавіць жорсткі кантроль па ўсёй мяжы анамальнай з'явы, абвясціўшы яе зонай адсурання. З чаго гэта раптам? Пачаліся праблемы з тымі, хто доўгі час пабыў пад святлом. І сур'ёзныя? Жудасныя. Усё? Дазвольце, я дачытаю. У мэтах недапушчальнасці парушэння рэжыму адцурання усе гаспадарчыя і жыллёвыя пабудовы знішчыць. Не дапускаць ні ў якім выпадку міграцыі з зоны адцурання свойскай жывёлы, звяроў, птушак. А пра камароў і мошак нічога не загадалі? Гэта сур'ёзна. Распішыцеся. Лямпачка перагарэла. Прынясіце, калі ласка. Ёсць? Карат. Карат, адкажыце цэнтру. Слухаю цэнтр. Што там за трохкутнік рухаецца з поўдня? Хвіліначку, зараз. Чарада нейкіх вялікіх птушак. Вясна. Гусі? Можа, і буслы. Ідзіце насустрач. Будуць вылятаць з зоны адцурання, знішчыць усіх. На што? Выконвайце. Калі з дыму выйшла саранча, то сказано было ёй, каб не рабіла шкоды траве зямной і ніякай зеляніне, і ніякаму дрэву, а толькі адным людзям, што не маюць пячаці боскай на чале сваім. У тыя дні людзі будуць шукаць смерці, ды не знойдуць. Пажадаюць памерці, ды смерць уцячэ ад іх. Дзяжурны! Слухаю. Што гэта было? Пра што вы? Я, мабыць, заснуў. Не трэба. Згодна інструкцыі мы павінны выпіваць за суткі 250 грамаў. Я не п'ю. Даруйце, што нагадваю. Пры першых прыкметах выніку ўздзеяння гэтага святла вы складаеце з сябе паўнамоцтва ліквідатара. Да я памятаю. Я прынесу кавы. Угу. Нясіце каву. Калі ласка. Дзякую. Вазьміце для сябе кубачак. Ёсць. Як вас завуць? Сарокін. Скажыце, Сарокін, а як людзі рэагуюць на гэта святло? Баяцца? Адны панічна баяцца, а другія, як дзеці, самі ў зону лезуць. Я даўно заўважыў, Сарокін, адзін парадокс. Чалавек інстынктыўна баіцца смерці, як жывёліна, і падсвядома робіць усё, каб наблізіць яе, каб уцячы з жыцця. Прабачце, не зразумеў. Вы ведаеце, што пры нараджэнні усе мы атрымліваем шок. Разумееце, ад страху. Як крычым, пратэстуем супраць уласнага нараджэння. А потым усё жыццё разбураем сваё грэшнае цела цыгарэтамі, віном, наркотыкамі, жанчынамі, каб хутчэй вырвацца з жыцця. Бо жыццё гэта не падарунак, гэта пакаранне. І ўвогуле чалавецтва не павінна было з'явіцца на гэтай планеце. Бог тройчы памыліўся. Першы раз, калі з гліны вылепіў Адама, скульптар знайшоўся. Другая памылка — Ева. Каго ў Эдэм? Бабу! І яшчэ чакаць, каб не разбэсцілася. Вы ведаеце, каго яна нарадзіла першага? Авеля? Усе чамусьці так лічаць, а першанцам быў Каін. Братазабойца. Авеля зарэзалі да таго, як он паспеў каго-небудзь нарадзіць, так што у любым выпадку мы з вамі альбо нашчадкі, альбо далёкія сваякі Каіна. А якая ж трэцяя памылка? А трэцяя, мабыць, самая галоўная. На які д'ябал яму Ной спатрэбіўся, калі ўсе мы захлыналіся у гэтых водах вялікага патопу? Вам не цікава? Я атэіст. Ну, гэта таксама вера. Што мы з вамі павінны ліквідаваць? Скуль мы ведаем, што нясе нам гэты слуп святла зверху? І як яго ліквідаваць? Вы стаміліся. Сорокин, скажыце, а што гэта за прыкметы вынікаў уздзеяння гэтага святла? Якія сімптомы? Галюцынацыі, а потым увогуле жудасна. А калі чалавек губляе здольнасць бачыць рэальнасць, гэта таксама галюцынацыі? Што вы скажаце як матэрыяліст? Вам трэба адпачыць. Дзякуй за каву і за размову. Дазвольце ісці? Ага. Есть. І шукаю я вас, і гукаю, ды вы цураецеся мяне. Адкуль ты? З сусвету. А Бог ёсць? Чалавек, ты сур'ёзны? Ёсць? Тады за што? За што гэты бедны змардаваны люд столькі разоў і так караць? Ты чытаць умееш, чалавек? Чытай са свайго сэрца. Каго я люблю, тых віню і караю. Пачалося. І я хапануў. Пры першых прыкметах уздзеяння гэтага святла скласць у паўнамоцтве ліквідатара. Ты думаеш, у цябе галюцынацыі пачаліся? Ну, націскай кнопку, націскай, трывогу абвяшчай, складвай паўнамоцтвы. А ведаеш, што палова тых, каго вы ўратавалі, каго эвакуіравалі адсюль, ужо сядзяць у псіхушках. За што? Ні за што, а чаму? Хаця можна і за што. Што? А? Што гэта? Што гэта са мной? Дзяжурны! Слухаю вас. Што-небудзь здарылася? Прабачце. Я выпадкова. Дазвольце ісці? Чакайце. Вы нічога незвычайнага не заўважылі тут? Выпіце. Я ўжо гаварыў вам. Я адказваю перад кіраўніцтвам рэспублікі за вашу бяспеку. Выпіце. Дайце яшчэ. Наденьте. Наденьте, калі ласка, шлем. Акадэмія зрабіла заключэнне, сантыметровы слой надзейна абараняе клеткі мозга ад уздзеяння. Цэнтр! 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 Слухаю, Карат. У пілота пачаліся сутаргі! Губляем вышыню! Карат! Бяры кіраванне на сябе! Не магу! Ён, мабыць, звар'яцеў! Разбівае кулаком прыбор і выкручвае штурвал! Падаем, бывайце! Увага! Усім патрульным у паветры! Восьмы сектар! Аварыя! З 7 і 9 на пошук і выратаванне! Я побач. Назіраю палаючыя абломкі машыны. Саджуся. Дзе экіпаж? Нікога не бачу. Всё. Карат загінуў. Праклятае святло! Скуль яно ўзялося? Упэўнены, ён быў без шлема. Загадайце ўсім экіпажам пад страхам самага жорсткага пакарання ні на секунду не здымаць свінцовыя шлемафоны. Увага! Усім пастам і службам бяспекі. Згодна рашэнню Вышэйшага Савета Рэспублікі, тэрыторыя анамальнага святла з сённяшняга поўдня абвяшчаецца зонай адцурання. Наўмыснае і несанкцыяніраванае знаходжанне пад уздзеяннем святла прыраўніваецца да дзяржаўнага злачынства. Атрадам эвакуацыі закончыць вышук і забяспечыць эвакуацыю асобных людзей з зоны адцурання. Атрадам ліквідацыі неадкладна прыступіць да знішчэння ўсіх, без выключэння, жыллёвых і гаспадарчых збудаванняў. У маім сектары дзве царквы і касцёл. Што? Незразумела? Зразумела. Пры пагрозе міграцыі з зоны адцурання абавязкова нішчыць свойскую жывёлу, звяроў і птушак. Дэсантнікам атрадаў эвакуацыі, ліквідацыі, аховы мяжы, пілотам і камандзірам верталётаў ні пры якіх умовах не здымаць з галавы ахоўны шлемафон. Тых, хто парушыць гэты загад, неадкладна ізаляваць і адправіць у цэнтр рэабілітацыі. Адказнасць за выкананне ускладаецца на начальнікаў атрадаў і камандзіраў машын. Пацвердзіце прыём загадаў. Пяты прыняў. Другі прыняў. Сёмы прыняў. Праліў прыняў. Выпіце? Мне напраўду лепей адпачыць. Я Праліў. Скончыў абследаванне населенага пункта Расасенка. Людзей няма. Назіраю невялікі статак коней каля могілак. Пачынаю выконваць задачу. Выконвайце. Я прынесу абед. Цэнтр. З сярэдзіны зоны на паўночны захад рухаецца вялікі статак зуброў. Што не ясна? Ясна. Пусціце, пусціце мяне! Выйдзіце! Калі ласка. Што такое? Хто вы? Я прашу вас мяне выслухаць. Звярніцеся ў штаб эвакуацыі. Гаварыце. Некалькі дзён таму у мяне памёр бацька. Прыміце мае спачуванні. Але я не магу яго пахаваць. Чаму? Яго не аддаюць. А вы хто? Я медсестра. Я не ведаю. Можа, над яго целам эксперыменты, якія праводзяць. Я не ведаю, але я яго дачка, і ніхто мяне не пытаўся. Я не дазволю. Супакойцеся. Можна я растлумачу? Яе бацька паступіў да нас у клініку за 3 дні да таго, як усё гэта пачалося. Што пачалося? Святло. У дзень эвакуацыі адчуў сябе горш, страціў прытомнасць і быў пераведзены ў рэанімацыю. На што ён быў хворы? Сэрца. Так. Сеансы інтэнсіўнай тэрапіі вынікаў не далі, і ў 19:10 урач канстатаваў смерць. Праз гадзіну яго адвезлі ў морг. Будынкі ўжо апячатваліся, дэсантнікі стаялі ў ахове, а раніцай яго там не было. Значыць, вы яго не адвозілі нікуды. Вам што, здароўем свайго дзіцяці паклясціся? Тады яго нехта выкраў. Што, ён золата? Даруйце. Мы самі галаву ломім за ўсе гэтыя гады, першы раз такое і. Ён быў там адзін? Пяцёра. Пяцёра. За тое дзяжурства было чатыры выпадкі з летальным вынікам. Ды яшчэ юнака з вёскі прывезлі, на матацыкле разбіўся. І іх няма? Не, астатнія на месцы. А вокны цэлыя? Ды няма там ніякіх вокон. І клініку ахоўвалі дэсантнікі? Так. Ах. Чартаўшчына нейкая. А апроч вас ніхто не мог забраць? Ну, сваякі, суседзі? Я яго адна. Маці даўно памерла, а вёску, дзе ён жыў, выселілі. Ды хто будзе чужога нябожчыка забіраць? Ды ўрэшце мы б ведалі. Ну, што рабіць? Рабіце, што хочаце. Я без яго не паеду. Вярнуся ў клініку і буду чакаць жывога альбо мёртвага. Нікуды вы не вернецеся. Раён абвешчаны зонай адцурання. Дзён праз колькі ад гэтай клінікі адзін пыл застанецца. Я хачу пахаваць свайго роднага бацьку. Вы з Расасінкі? Адкуль вы ведаеце? У вас ёсць дзеці? Ёсць дачка. Едзьце дадому і выхоўвайце яго ўнучку. Дайце ёй ахоўны шлем. Я не паеду. Ёсць вольны борт? Знойдзем. Дастаўце дадому. Ёсць. Пойдземце. Пойдземце, пойдземце. Татачка! Ну, ціха, ціха, я вам абяцаю, калі патрулі. Я вам абяцаю, калі патрулі яго знойдуць, вам паведамяць у той жа дзень. Адкуль я ведаю, што яна з Расасінкі? Хочаце выпіць, сястра? Не, не трэба піць. Я прашу вас выслухаць самае галоўнае. Ну? Справа ў тым, што я яго бачыла. Каго? Яе бацьку. Ну што ж тут дзіўнага, ён лячыўся ў вас? Не. Я яго бачыла потым. Пасля смерці, разумееце? Сёння ноччу. Пасля морга. Ён выйшаў з дзвярэй, вочы заплюшчаныя, ў бялізне. У бялізне? Так. Прайшоў праз калідор, выйшаў на вуліцу і знік. Ой, мне да гэтага часу холадна ў грудзях. Вы жывога чалавека у морг адвезлі? Ды не мог ён быць жывым, што вы? Канстатаваў смерць прафесар Патоцкі. Скажыце, можа памыліцца кардыёлаг з сусветным імем? А гэты стары памёр ад таго, што ў яго сэрца спынілася? Можна сказаць і так. Але і гэта яшчэ не ўсё. Пасля таго, як спынілася сэрца, у яго была забрана ўся кроў, уся. Хіба у нябожчыка? Так, бывае такая практыка. Вы жывым мёртвую кроў? Яна выкарыстоўваецца для доследаў. Кампаненты з яе атрымліваюць. Ну вось скажыце, як вы, ваенны чалавек, лічыце? Можа, у каго спынілася сэрца, які да таго ж пазбаўлены ўсёй крыві, ноч праначаваўшы ў моргу, раніцай устаць і ў бялізне пайсці з бальніцы? А вы як лічыце? Не можа. Не можа. Аднак і я з глузду не з'ехала. Я яго на свае вочы бачыла. Як бачыце, трупа раніцой на месцы не аказалася. Значыць? Значыць, ён уваскрэс. Уваскрэс. Давайце спачатку. Прафесар Патоцкі канстатаваў смерць? Так. Потым у гэтага дзеда забралі ўсю кроў. Так, я пры гэтым прысутнічала. Адвезлі ў морг. Так. А ноччу вы з ім сустрэліся? А ноччу я з ім сустрэлася. Дзяжурны. Ёсць. Пакажыце рукі. Навошта? Рукі! Што гэта? Спакойна. Гэта наручнікі. Зараз жа адпусціце мяне. Зараз! Вы звар'яцелі, што вы робіце? Я сапраўды яго бачыла. Ён ішоў праз калідор і ўвесь свяціўся. Вочы! Завяжыце ёй чым-небудзь вочы, прыборы гараць! Сляпы, сляпы! Сляпыя, сляпыя. На вертолет! И ў цэнтр рэабілітацыі! Вочы не адкрываць! А то яна наробіць. Праклятае святло. Слышь, командир, за что пипетку повязали? Что? Это самое, кажу, пипетку за что? Піўнушка нейкая, не командны пункт. Дежурный! И он же, это самое, эту сестру у вертолет грузить. А ты кто? Гулах. А может, главпур? Так это самое, кликуха такая. На зоне так прозвали. Я это самое, на нарах родился. Все життё на кичи. Матка молодая, дурная была. Киос на уши поставила, у ментов правы пошла качать. Ну и это самое, на кичу трапила. А там бац-бац ляпила на зоне, голову задурил, это самое, шпиртиком подпоил, ну и это самое, бац-бац, как козу заделал, я отрымался. Спочатку с маткой у лягушатнику сидел, потом у дурдом сдали, потом это самое, сам сел, потом посадили. Так что это самое... Стоп! Стоп, я повинен выпить. И мне налей. Слышь, командир. Ну, блин. Как говорится, за милых, но прекрасных дам. Будь. Будь. Дай сожрать что-нибудь. Дежурный. Слухаю вас. Принесите ему бутерброд. Закрой. Закрой. Ну, калі запросили гостя, трэба частаваць. Хто яго запрашаў? Не ведаю, але чамусьці ён тут, на камандным пункце. Нясіце бутерброды і яшчэ бутэльку. Есть. Ну, блин, ты это самое, забойный мужик, хоть и мент. Я не мент, а я член Совета бяспекі. Ну, про что, блин, базарить будем? Это самое, колюч адразу, каб по-честному, без булды. Я рванул с зоны. Качу баллоны на историческую родину. Ну и где твоя историческая родина? Да так, блин, атрымліваецца, что з одной зоны у другую зону. Под святлом яна деревня Росаченко. И ты у Росаченко? Самое смешное, что я там не был ни разу, и 100 лет она мне надо. Ну, знаешь, блин, спать на зоне перестал. Только кемарну матка является. Я, конечно, всех чертей у гробу в белых тапочках видал. Но это самое неприятно, блин, каждую ночь небожцу снить. Мать и померла? Да, это самое, две волчицы у камеры замочили. Она крутая была. Як мать звали? Не знаю. Да ты что? Да на дура не знаю, малый был. С зону в дурдом, с дурдома в зону. Ну, все одно. Давай поменем. Не чокаемся. Не. Красивая была. Помнишь? Не, ну, это самое, снится ж кожную ночь, у белом, и волосы вымытые. Красивая. Это то, что по телеку показывают. Розные мысы, кумысы, фигня. Жардина дубовая. А она пригожая, светится. Праз стенку камеру выходит, робить вось так. И кажа, устань, кажа, возьми младенца. Якого младенца? А то я знаю. Иди, кажа, в Рысаченку. Вам нешта не зразумела? Помолчите. И коли прыйдешь у Рысаченку, то иди на могилки. Знойдешь могилу нашей князёвны Изабеллы. Кто такая Изабелла? Да фиг ее ведае. Якая князёвна, якая Изабелла ў колхозе. Пасля, кажа, возьмешь з яе могилы камень, оботри и постал на место. На якое? Не знаю. Слышь, командир, и так она меня за гэтыя месяцы достала со своей Изабеллой. Кажуть, вино такое есть. Так достала, что вырашил рвануть когти, откопать гэту Изабеллу, пристроить куда надо, а потом уже спокойно костить срок. 5 годов засталося, 8 месяцев и 3 дни. Добавить. Много не дадут, я ж сам приду. Я зрабіў запыт у картатэцы Міністэрства бяспекі. Полюбуйтеся. Так. Радзівіл Аляксандр. Гэта я. Клічка Гулах. О. Год нараджэння. Так, асуджаны па артыкулах. О, нічога сабе. Ну-ка, хадзі сюды. Ага. Чытай усё сам. Правільна. І гэта правільна. Ты глядзі, блин, усё напісана. Во гэту статью мне навешалі, камандзір. Слухай буду. Гэтага я ніколі не рабіў, не зраблю. Следчы, блин, такая рвань аказалася. Чытай, чытай далей. Так. 26 апреля совершил побег. При задержании оказал активное сопротивление и был убит одним из членов группы захвата. Кто убит? Радзівіл, рэцыдзівіст па клічцы Гулах. А я кто? Ты ў мяне пытаешься? Да ты там все это! Блин, план гонит, статистику. Как это убит, когда я с тобой водку пьянствую? Пулять, конечно, пуляли, а как бы это самое забить. Ты прыйшоў да мяне, канешне, за спраўкай. А нафиг она мне? Просто скажи своим псам, каб без базлу пропустили меня в зону, у гэту Рысасенку. Я на скороту справлюся и сдаю сам себе ментам. О, а чым ты рукі вымазаў? Где? Ну-ка, падымі, Ну, падымі, где? падымі рукі. Где? Оп! На, да сука, командир! На гэтай плотке не ловится. Дай сюды ключ. А я его праглынул. Командир, ау! Ну, тады прабач. Скаціна. Спыніцеся, ён жа чалавек. Так, яшчэ адна. Ну, а вы адкуль? З сусвету, з моргу, з турмы? Ой, да чаму з турмы? Я з Парыжа. З Парыжа. А накіроўваецеся, вядома ж, у зону, Так. у Расасенку. Як вы здагадаліся? Інтуіцыя. У мяне ёсць дазвол старшыні Савета бяспекі. Пакажыце. Вось, калі ласка. Усё правільна. І бланкі, подпісы, пячатка сапраўдныя. Ну, дзеячы, спачатку выдаюць дазволы, а потым загадваюць знішчыць там усё жывое. Мадам, Мадемуазель. I'm sorry, вы ведаеце вынікі ўздзеяння гэтага святла? Ой, я не баюся. А можна пацікавіцца, чым выкліканы такі інтарэс? Мой прадзед ляжыць там, на могілках. А дзе ляжыць дзед? На рускіх могілках пад Парыжам, Сен-Женевьев-де-Буа. А магу я пацікавіцца, а што вы там збіраецеся рабіць? Excusez-moi, на гэта пытанне я адказваць не магу. Шкада. Вось ён, напрыклад, збіраўся ўскласці кветкі на магілу князёўні, як яе? Ізабела. Князёўны Ізабеллы. Не бачу прычыны pour ironie. Ён яе прамы нашчадак. Ага, значыць, князь. Ох, даруйце, ваша светласць. Ці нафиг. Скажыце, мадемуазель, чым вы займаецеся? Я прыляцела ў вашу краіну з хоспіса. А гэта што такое? Ай, нешта накшталт багадзельні для невылечна хворых. А, вы. Сваё здароўе я абмяркую з доктарам. S'il vous plaît, распарадзіцеся, каб мяне прапусцілі. Гэта асабістая просьба прэзідэнта маёй краіны. Шкадую, што не магу выканаць просьбу спадара прэзідэнта. О, mon Dieu, Богам вас заклінаю. Які тут бог, сяструха? Заткніся. Гэта небяспечна для жыцця. Ну, я вам сказала, што не баюся. Да я не пра святло. Каб ні ў каго не ўзнікла спакусы вярнуцца назад, маю загад знішчыць усе жыллёвыя і гаспадарчыя пабудовы. О, чуеце? Гэта па ўсім раёне працуюць баявыя машыны. Мы дапаможам вам вярнуцца назад. Значыць, нельга. На жаль. Прашу мне дараваць. Нічога, нічога. Але ў мяне няма іншага выйсця. Я павінна там быць. Excusez-moi. Ты что? Лярва японская! En français. А что такое лярва? Ты что натворила? Ты ж меня, блядь, под мышку подвела, гадука! За такіх, хто зноў за яйца павесіць. Супакойцеся. Праз паўгадзіны яны апрытомнеюць. Хадземце, князь. Адчапіся, дура псіхованая! Пулі, пулі! Які хрен мне была эта Изабелла? Центр, откажите проливу. Центр, откажите проливу. Центр, откажите проливу. Мсье, мяне завуць Арлет Сапех. Я смяротна хворая. Гэта маё апошняе жаданне быць тут, на гэтай зямлі. Я не ведаю, навошта гэта, але адчуваю вялікі сэнс дзіўнага жадання. Я не хацела зла. Excusez-moi, excusez-moi, adieu, adieu! Центр, центр, я пятый. Скончыў ліквідацыю ўсіх будынкаў у Расахінцы. Засталіся касцёл і царква каля могілак. Вяртаюся на базу папоўніць боекамплект. Усяму і ўсім адно, адна доля праведніку і паганому, добраму і злому, чыстаму і нячыстаму, таму, хто ахвяруе і хто не робіць ахвяры, як дабрачыннаму, так і грэшнаму, як таму, хто праклінае, так і таму, хто баіцца клясці. Вось гэта і блага на ўсім, што дзеецца пад сонцам, што адна доля ўсім. І сэрца сыноў чалавечых паўнютка зла і вар'яцтва ў сэрцах іх, а пасля гэтага яны адыходзяць да мёртвых. Хто знаходзіцца паміж жывымі, для таго яшчэ ёсць надзея, таму што псу жывому лепей, чымсьці мёртваму льву. Жывыя ведаюць, што памруць, мёртвыя ж нічога не ведаюць, і не маем аддатку, таму што і памяць пра іх аддадзена забыццю, і любоў іх, і нянавісць іх, і рэўнасць іх ужо зніклі, і няма іх болей часткі на вякі вякоў, ні ў чым, што дзеецца пад сонцам. Што ж гэта робіцца? Што бачыш? Хату спалілі. Колькі жыву, увесь час хаты паляць. І ў раўку будаваўся, і на пагорку, і з вокнамі на поўдзень, і з вокнамі на ўсход. Паляць. Чаго яны ачумелі? Хто? Людзі. Колісь тут каменная капліца стаяла. Белая. Кожны раз перад Вялікднём бялілі, увесь год стаяла чыстенькая і пад месяцам свяцілася. Пабурылі. На што? Не ведаю на што. Так пабурылі, і камяні раскідалі. Будзе бамбіць. Тут няма чаго бамбіць. Я з бальніцы ўцёк. Чаму я тут апынуўся? Скажы, Это ты павінен ведаць сам. А, не разумею. Слышь, это Росасенко. Это могилки. Могилки. А чаго я тут? Што я павінен тут рабіць? Это ты павінен ведаць сам. Я сам? Сам. А! Изабелла. Графиня. А дзе ж яна тут? Можа, пад гэтым каменем? Раба. Раба Божая Янінка. Радзілася января 7 дня 1889 года. Жила 12 дзён. Спаси и сохрани. Слышь, командир! А на что ей было на гэты свет на 12 дзён з'яўляцца? 2 тыдні, 12 дзён. А хто ведае, што больш, 12 дзён ці 100 гадоў? Да. Дзе ж яе шукаць? Скажи честно, это что, конец свету? Он уже давно надышоў, просто вы не заўважылі яго. Пойду шукаць. Это тут. Что я павінна зрабіць? Ты павінна ведаць сама. Ідзі. Тут жа некалі жылі мои продкі. О, mon Dieu. Дзе я? Ну што, усіх уратаваў? Хто ты? Ва всякім выпадку я вам не вораг. Мы ж табе ворагі. Якія вы ворагі? Дзеці? З мяне знялі абавязкі ліквідатара і накіравалі у цэнтр рэабілітацыі. У псіхушку? У псіхушку. Здымі з мяне наручнікі. Я? Не, гэта ты можаш зрабіць толькі сам. Я не змагу. Добрый вечер. Добрый вечер. І ніколі не было так добра на могілках. Мабыць, тут пахаваны святыя. Ці нешта са мной здарылася? Вы не ведаеце? Калі мяне там трымалі ў клетцы, як дзікага звера, у мяне сэрца разрывалася ад болю за сына, за мужа. А цяпер я спакойная. Я ўпэўнена, што з імі ўсё добра. А можа, гэта не так? З імі ўсё добра. І будзе добра. Навошта гэта табе? Скажы. Даруйце мне. А? За што? Вы той самы вялікі начальнік. Мне няма за што дараваць вам. Я нават удзячная. Мне ніколі не было так добра, так лёгка. Разорвите эту дрянь, разорвите. Гэтыя наручнікі. Як? Глядзіце на іх. Уявіце сонца паміж вашымі рукамі і... Вось. Вось. Добра. Малайчына. Гэтага не можа быць. Я цябе люблю. Чаму? Пойдзем. Нам нешта яшчэ трэба зрабіць тут. Хадзем. Хадзем. У цябе ёсць дзеці? Сын. І ў мяне сын. Так, ты любіш? Люблю. І сына, і жонку. Не, няпраўда. Ты іншую любіш. Каго? Мяне. Ты марыў у ёй знайсці мяне і мучыўся ўсё жыццё. Так. Усё жыццё. Хаця я таксама мучылася. Дзеці веку гэтага жэняцца і выходзяць замуж. Той жа, хто васкрэсне з мёртвых, ні жэніцца, ні замуж не выходзіць, бо яны роўныя. Слышь, командир, ну чаго яны ходзяць за мной? Даруй мне. Сеструха, куды мне грахі адпускаць? Мне самого столькі ніводзін пап рымскі не адпусціць. Я дарую табе. Я. Не плачь, не плачь, не плачь. Ты вельмі, вельмі прыгожая. Нет. Вельмі, вельмі прыгожая. Нет. Ты светишься. Нет. Я адчуваю гэта. Нет. Як бы ты ни жила, гэта ўжо ў мінулым. На зямлі няма чалавека, які бы хоць у нечым мог цябе папракнуць. І я за ўсіх у цябе прашу прабачэння. Я люблю цябе. Я люблю цябе. Я люблю цябе. Я люблю цябе. Так. Я люблю цябе. Сёння чамусьці так рана сцямнела. Ты бачыш, колькі зорак? Мне раней заўсёды было трывожна глядзець на іх. Баялася. А ты? Я ўсё жыццё на экраны глядзеў. На іх зоркі не адбіваюцца. Господи, як усё проста. Проста. Я ведаю, што нешта галоўнае я ў жыцці не зрабіў. Самае-самае галоўнае. І ты мне за гэта даруй. Я дарую табе. І ведаеш, за што? За тое, што ты не любіў. Так, так, так. Супакойся, супакойся. Ты вельмі, вельмі добры. Ты светишься. Я люблю тебя. Я люблю цябе. Люблю цябе. Усё скончыцца і прыйдзе да свайго пачатку. А ў зорнай бездані бясконца будзе гучаць толькі: «Я люблю цябе. Я люблю». І ўсе пачуюць і адчуюць гэта. Я люблю цябе. Ваўка забілі. А ваўчыца за яго аднаго забітага сёлета народзіць чатырох. Людзі, хадзіце да нас. Памянём усіх, хто жыў, жывы і жыць будзе. Ты жывеш сярод дому бунтарнага. У іх ёсць вочы, каб бачыць, ды не бачаць. У іх ёсць вушы, каб чуць, ды не чуюць, таму што яны бунтарны дом. Ты ж прыгатуй сабе патрэбнае для перасялення і сярод дня перасяляйся перад вачыма іх, і перасяляйся з месца твайго ў іншае месца перад вачыма іх. Можа, яны ўразумеюць, хаця яны дом бунтарны. Не пакідай нас! Не пакідай! Што нам рабіць? Падкажы! Адкрыйце кніжку, вярніцеся на пачатак свой і зірніце на ўсё незатуманеным вокам. Зрабіце належнае. Усё прыйдзе і ўсё збудзецца. Што ён сказаў зрабіць? А? Належнае. А што? Не крычы! Чуеш, ліквідатар? Гэта твае дэсантнікі. Хутка яны будуць тут, і нам хана. Пастраляюць як ваўкоў. Ну няўжо яму цяжка было сказаць? Так і так, зрабіце тое і тое. Дык не! 2000 гадоў мазгі пудраць усе нейкімі намёкамі, прыпавесцямі, загадкамі, казачкамі пра блуднага сына. Нехаця в антыхрыста запішешся. Увага! Усім пастам і службам бяспекі. Згодна рашэнню Вышэйшага Савета Рэспублікі, тэрыторыя анамальнага святла абвяшчаецца зонай адцурання. Наўмыснае і несанкцыяніраванае знаходжанне пад уздзеяннем святла прыраўніваецца да дзяржаўнага злачынства. Атрадам эвакуацыі забяспечыць вышук асобных людзей у зоне адцурання. Атрадам ліквідацыі неадкладна прыступіць да знішчэння ўсіх, без выключэння, жыллёвых і гаспадарчых збудаванняў. Гэта ж мой голас. Мой голас. Шавяліце мазгамі. Я адчуваю, зараз будзе канец свету. Ну, камандзір, давай распараджайся. Пакіньце мяне. Конечно, куды табе? Дзе? Я толькі ведаю, што павінен зрабіць тое, што належала зрабіць усё жыццё. Я ведаю. Ён сказаў адкрыць нейкую кнігу. Якую? Калі не звернецеся і не будзеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Царства Нябеснае. Як дзеці. Як дзеці. Што тут раней было? Тут! Капліца. Яе пабурылі яшчэ да вайны апошнюю сцяну. Цяпер бомбы разбілі. Будзьце як дзеці. Як дзеці. Вазьмі камень з магілы князёўны і пастаў яго на месца. На месца. Час збіраць камяні. Збірайце камяні. Трэба сабраць усе камяні і скласці іх тут, на муры капліцы. Хутчэй, хутчэй. Трэба сабраць камяні. Хутчэй збірайце камяні і складвайце іх на муры капліцы. Хутчэй, я прашу вас, хутчэй! Збірайце камяні! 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 І ўбачыў я новае неба і новую зямлю, бо ранейшае неба і ранейшая зямля мінулі. І абатрэ Бог усякую слязу з вачэй іх, і смерці не будзе ўжо. Паважаныя слухачы, прагучаў радыёспектакль «Святло» паводле п'есы Алексея Дударова. Рэжысёр-пастаноўшчык Валерыя Несенка, музыка кампазітара Владимира Кандрусевича. Ролі выконвалі ліквідатар, артыст Валера Шушкевич, дэсантнік, артыст Александр Владимирскі, стары, народны артыст Рэспублікі Беларусь Геннадзь Гарбук, медсестра, народная артыстка Беларусі Лілія Давідович, гулаг Алексей Дудараў, Арлет, артыстка Лена Унукова, дачка, артыстка Валерыя Арланова, вяшчун, артыст Валерыя Несенка. Запіс 1996 года.